Міласць будзе Божая ва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Хай міласць будзе Божая ва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Першы аўторак месяца, калі асаблівым чынам молімся пра заступніцтва нашага нябеснага апекуна, святога Арханёла Міхала. Даручаем усе нашы малітвы, нашы справы, асаблівым чынам даручаем нашу бацькаўшчыну, наш народ, мітрапаліта Тадэвуша і ўсе нашы інтэнцыі. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты з дзівоснай мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай наша жыццё на зямлі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, Дух пранікае ва ўсё, нават у глыбіні Божыя. Бо хто з людзей ведае чалавечае, акрамя духа чалавека, які ў ім самім? Так і Божага не ведае ніхто, акрамя Духа Божага. Мы ж прынялі не духа свету, але духа ад Бога, каб спазнаць тое, што нам падаравана Богам. І мы гаворым пра гэта, навучаныя не словамі чалавечай мудрасці, але навучаныя Духам, і тлумачым духоўнае пры дапамозе духоўнага. Зямны ж чалавек не прымае таго, што ад Духа Божага, бо гэта для яго глупства, і ён не можа спазнаць, таму што гэта разумеюць духоўна. А духоўны чалавек можа разважаць пра ўсё, пра яго ж не можа разважаць ніхто. Бо хто спазнаў розум Пана, каб навучаць яго? Мы ж маем розум Хрыстовы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан справядлівы на ўсіх сваіх шляхах. Пан справядлівы на ўсіх сваіх шляхах. Пан міласэрны і ласкавы, доўгацярплівы і шматміласцівы. Пан добры да ўсіх, і міласэрнасць Яго над усімі стварэннямі Ягонымі. Пан справядлівы на ўсіх сваіх шляхах. Няхай славяць Цябе, Пане, усе Твае стварэнні, і ўсе святыя Твае благаслаўляюць Цябе. Няхай апавядаюць пра славу Твайго валадарства і магутнасць Тваю абвяшчаюць. Пан справядлівы на ўсіх сваіх шляхах. Няхай сыны чалавечыя даведаюцца пра Тваю магутнасць і пра веліч славы Твайго валадарства. Валадарства Тваё, валадарства ўсіх вякоў, і панаванне Тваё з пакалення ў пакаленне. Пан справядлівы на ўсіх сваіх шляхах. Пан верны ва ўсіх сваіх словах і святы ва ўсіх сваіх справах. Пан падтрымлівае ўсіх, хто падае, і падымае ўсіх прыгнечаных. Пан справядлівы на ўсіх сваіх шляхах. Алелюя, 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 алелюя. Вялікі прарок паўстаў сярод нас, і Бог наведаў свой народ. Алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе. У той час Езус прыйшоў у галілейскі горад Кафарнаум і навучаў там у дні шабату. І дзівіліся навучанню Ягонаму, таму што слова Яго мела ўладу. І быў у сінагозе чалавек, апантаны нячыстым духам. І ён закрычаў моцным голасам: «Што табе да нас, Езус Назаранін? Ты прыйшоў загубіць нас? Я ведаю, кім ты ёсць. Ты святы Божы». Але Езус забараніў яму, кажучы: «Замоўкні і выйдзі з яго». Тады нячысты дух кінуў яго на сярэдзіну і выйшаў з яго, нічым не нашкодзіўшы яму. І здзіўленне ахапіла ўсіх, і гаварылі адзін аднаму, кажучы: «Што гэта за слова, што з уладай і моцай ён загадвае нячыстым духам, і яны выходзяць?» І разнеслася пагалоска пра яго па ўсёй навакольнай мясцовасці. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Так, гледзячы на Слова Божае, так ад нядзелі увесь час паказваецца гэтая такая духоўная барацьба паміж злом а добром. У першай чытанні паказана тых, хто думае паводле Духу Божага, і тых, хто думае паводле духу свету. Але сённяшняе Евангелие яшчэ больш нас так як бы скупляе на такім змаганні, дзе Езус Хрыстус з аднаго боку, а д'ябал з другога. Д'ябал, які апантаў гэтага чалавека, які знаходзіўся ў сінагозе. Так, Бог заўсёды ёсць побач і гатовы прыйсці. І ведаеце, адно вельмі моцнае слово, якое ўпала ў маё сёння сэрца, гэта тое, што людзі глядзелі на Езуса і слухалі яго як тога, хто мае ўладу. Яго слова мела ўладу. І ён сапраўды сказаў канкрэтна, і д'ябал коротка і ясна выйшаў з яго, не зрабіўшы ніводнай шкоды. Такое мае ўладу Слова Божае, калі Бог прамаўляе. Якую мы можам мець уладу? Галоўнай уладай ёсць малітва. Малітва, якой вельмі шмат людзей патрабуе. Патрабуюць нашыя родныя, патрабуюць усе тыя, хто ёсць побач нас. Бо малітва кіруецца да Бога. Малітва – гэта просьба да Бога. Поэтому, як найчасцей менавіта гэтым словам, які мае ўладу, мае паслугоўвацца ў нашым жыцці. Удзячныя Пану Богу за слова, якое Ён скіраваў да нас, узнясём да Яго супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб спасланыя на яго дары Духа Святога служылі на карысць усяму свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за законніц і законнікаў, каб яны ўзрасталі ў ласцы свайго паклікання і імкнучыся да ўсё большага паяднання з Панам Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, хто чакае нашых малітваў і верыць у іх моц, каб яны атрымалі чаканую дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за псіхічна хворых людзей, каб яны атрымалі належную медыцынскую апеку, а таксама каб знайшлі падтрымку сярод сваіх родных і знаёмых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы заўсёды адчувалі прысутнасць у нашым жыцці усемагутнага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія мы даручаем усемагутнаму Богу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Асаблівым чынам молімся за нашу бацькаўшчыну, наш народ, за нашага мітрапаліта Тадэвуша, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкай праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Нумар 247. Табе дарую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер да Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Маё сэрца паглядзі, Ты любоў мая, адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорна Цябе просім. Няхай святыя анёлы занясуць яе прад аблічча велічы Тваёй. Прымі яе ласкава і прывядзі нас да вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку, і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая ззяе ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю дасканаласць і магутнасць, найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчаць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсё стварэнне. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хора анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца. Таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, з нашымі святымі анёламі-ахоўнікамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 254. Свет найцішэйшы, азари сваім маўчаннем, сиянем белой косы, забяры нашу цемру. Хлеб найцішэйшы, азари сваім маўчаннем, сиянем белой косы, забяры нашу цемру. Акармі мяне, каб я стаўся хлебам. Акармі мяне, каб я стаўся хлебам. Паблагаславі, як хлеб падзялі, паміж тымі, хто прагне. Паблагаславі, як хлеб падзялі, паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, сиянем белой косы, забяры мою цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, сиянем белой косы, забяры мою цемру. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнай апекай Тваіх святых анёлаў, ішлі наперад шляхам збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. О, найсвяцейшая госція, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамаджы нас, дай сілу нам. Амін. Пане і Божа наш, Ты адзіны адкупіцель чалавецтва. Сёння мы далучаемся да хораў анёльскіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча і тую справу, якую ён аддаў пад апеку святога Арханёла Міхала. Сёння з яго дапамогаю мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад Цябе свабоду, якую можам атрымаць праз Тваю муку, смерць і ўваскрасенне. Хоць мы бесперапынна павінны весці бяскроўную барацьбу з сіламі цемры, Ты сам у Эўхарыстыі прыносіш нам аздараўленне і вызваленне ад моцы злога. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольныя адрачыся ад злога духа і ўсяго таго, што трымае ў няволі нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да Мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і Я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, а хворым. Просім у Цябе Тваёй міласэрнасці, просім аб аздараўленні нашых душаў і целаў. Для Цябе, Езу, няма немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць вас, будзеце сапраўды свабоднымі». Ты прынёс новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, знявольвае, непакоіць і засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці і грэшныя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашы хваробы і слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрцах. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які асаблівым чынам цяпер знаходзіцца побач з намі у знаку гэтай фігуры. Князю Нябесны, маліся за нас у гэтую хвіліну Божай ласкі. Пане Езу, Збавіцель, пашлі свайго Духа Святога у мінулае і ў будучыню, да нашых пачуццяў, страхаў, у глыбіні нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, суцеш і ўмацуй нас. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе, тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем Табе. Просім Цябе, выслухай, Пане, просьбы нашых сэрцаў. Аб вызваленні ад духу бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзейнасці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі і думак пра самазабойства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад наркотыкаў, алкаголю, лекаў ці тытуню, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азартных гульняў, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту і камп'ютарных гульняў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам працагалізму і празмернай актыўнасці за кошт духоўнага і сямейнага жыцця, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто залежыць ад веры ў забабоны, прымхі, астралогію, магію, яснабачанне, варажбу і гараскопы, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам акультызму, сектанцтва, спірытызму і падманнага містыцызму, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных нянавісцю, помслівасцю, злапамяцтвам, звадамі і бязлітаснасцю, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто паддаецца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці і несправядлівасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто падпарадкаваны духу пыхі, зайздрасці, фанабэрыстасці, эгаізму і ганарлівасці сэрца, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных прагавітасцю грошай і матэрыяльных дабротаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія падпарадкаваныя духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных грахамі маўлення, адгаворамі, махлярствам, плёткамі, падманнымі падазрэннямі і асуджэннямі, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, мужоў, жонак, дзяцей, братоў, сясцёр і ўсіх родных, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для святароў і ўсіх кансэкраваных асобаў, якія прысвяцілі сваё жыццё служэнню Богу, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашу парафію, малітоўныя групы і супольнасці, за нашу будову, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні ад дзеяння злога духа для тых, хто з'яўляецца ворагам Хрыста, Касцёла, Божага закона і пашырае паганства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашых непрыяцеляў, за тых, хто нас пакрыўдзіў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Ва ўсіх інтэнцыях, у якіх была адпраўленая святая Імша, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашу бацькаўшчыну, за наш народ, за наш касцёл, за мітрапаліта Тадэвуша, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх нас тут прысутных, аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашых дзяцей, за нашу моладзь, за настаўнікаў, выхавацеляў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Кірые элейсан. Хрысце элейсан, Кірые элейсан. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Каралева Анёлаў, Маліся за нас. Святы Арханёле Міхале, Маліся за нас. Святы Міхале, славуты князе, Маліся за нас. Святы Міхале, мужны ў барацьбе, Маліся за нас. Святы Міхале, пераможца сатаны, Маліся за нас. Святы Міхале, граза злых духаў, Маліся за нас. Святы Міхале, правадыр войска нябеснага, Маліся за нас. Святы Міхале, прадвеснік Божай хвалы, Маліся за нас. Святы Міхале, радасць анёлаў, Маліся за нас. Святы Міхале, гонар неба, Маліся за нас. Святы Міхале, які прадстаўляе Найвышэйшаму нашыя просьбы. Маліся за нас. Святы Міхале, абаронца душ справядлівых. Маліся за нас. Святы Міхале, пасланнік Божы. Маліся за нас. Святы Міхале, праваднік наш у малітве. Маліся за нас. Святы Міхале, крэпасць люду Божага. Маліся за нас. Святы Міхале, абаронца і апякуне Касцёла. Маліся за нас. Святы Міхале, дабрачынца народаў, якія Цябе праслаўляюць. Маліся за нас. Святы Міхале, заступнік збаўлення. Маліся за нас. Святы Міхале, наш шчыт ад спакусаў. Маліся за нас. Святы Міхале, анёле спакою. Маліся за нас. Святы Міхале, праваднік душаў да вечнага святла. Маліся за нас. Святы Міхале, зверхнік у небе. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Маліся за нас, святы Арханёле Міхале. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які святога Арханёла Міхала устанавіў абаронцам Касцёла і зверхнікам раю, праз яго заступніцтва адары Касцёл шчасцем і спакоем, а нас ласкаю ў жыцці і хвалою вечнасці. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Малітва да святога Арханёла Міхала, апякуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і змёртвыхпаўстанне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначаныя на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву Антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, будзь нам абалонай. Князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку, хто ж, калі не Бог. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы. святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Славу Пану. Божы Ойча, у хлебе нашым, у сакраменце, слаўлю Пана, Божы Ойча, у хлебе нашым, у сакраменце, слаўлю Пана, Божы Ойча, у хлебе нашым, у сакраменце, у хлебе нашым, у сакраменце. Заступнік святы наш Міхаіл, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй Палесціну царквамі, моцаю Божай зло разгані. Заступнік святы наш Міхаіл, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй Палесціну царквамі, Ратуй, калі здымуцца хмары.